Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Лесік, а ти чому учора не вийшов з нами на тюбінгах кататися? На нашай цудоўнай горцы заўсёды снег ёсць, і яшчэ там так весела. Прабачце, але я быў вельмі заняты. Так заняты, што нават на сяброў забыўся. Не, я пра сяброў увесь час думаю. І пра вас, і пра ўсіх гледачоў добраранка. А чым ти був вельмі заняты, калі не сакрэт? Я быў на конкурсе знатакоў, і моя каманда заняла першае месца. Ух ты, а чому ти одразу нам не сказав? Віншуєм. Дякуй. Мы з камандай доўга рыхтаваліся, вось і сталі пераможцамі. Лесік, а дзе твой медаль? Чаму не пахваліўся адразу? Да я нешта саромлюся. А чаму? Такімі поспехамі трэба ганарыцца. Мне неяк няёмка, я не люблю хваліцца. Лесік, зараз жа пакажыся ўсім і пахваліся сваімі цудоўнымі дасягненнямі. Так я з камандай атрымаў медаль у конкурсе знатакоў. Вось. Такі сарамлівы зайка толькі ў нас у добраранку. Цікава, а хто яшчэ ў свеце такі ж сарамлівы і сціплы, як наш Лесік? Ну, давайте пацікавімся разам. Давайте. Так. О, глядзіце, як вам гэты прыгажун? О, вы з такім сустракаліся? Я ніколі яго не бачыла. А хто гэта? Шчаціністы заяц. Заяц! Няўжо наш сваяк? Толькі такі сарамлівы, што баяўся сказаць пра сябе. Так, ён жыве ў Непале. Усе ведаюць, дзе знаходзіцца гэта краіна. Калі будзеце глядзець на мапу, дык рухайцеся на паўднёвы ўсход. Там і знойдзеце Непал. Гэтыя зайчаняты любяць рыць норкі і хавацца ў іх. Толькі ў адрозненне ад звычайных зайцоў, шэрстка ў іх даволі кароткая. Здаецца, што яна калючая. Так, і вушы ў іх не такія доўгія, як у нашых вядучых з добраранка. І шчаціністыя зайцы вельмі сарамлівыя. Нават баяцца паказацца са сваёй норкі. Няўжо больш сарамлівых жывёл няма? Вядома, ёсць. Але гэтыя зайчыкі так доўга хаваліся і нават носу не паказвалі, што біёлагі палічылі, што гэтага віду больш не існуе. Ого, гэта ж трэба. 35 гадоў яны не паказваліся чалавеку. Але потым набраліся храбрасці і паказалі свае прыгожыя носікі і вушкі ўсім. Зайчаняты, нічога не бойцеся і не хвалюйцеся. Рабіце больш прыгожых фотаздымкаў і дасылайце нам, а яшчэ расказвайце пра сябе. Так, Нам цікава ўсё-ўсё. а зараз і ўсе нашы гледачы, і ўсе зайчаняты запрашаюцца на прагляд чарговага мультфільма. Сябры, а хто з вас валодае незвычайным талентам? У мяне ёсць такі, і нават не адзін. Раскажы. Я ўмею маляваць заплюшчанымі вачыма. Цікава. І гэта яшчэ не ўсё. Я умею стаяць на галаве. Хочаце, пакажу як? Верым, Кася, давай лепш потым, таму што ты зараз увесь добраранак можаш перавярнуць да гары нагамі. Ой. Кася, пра такіх, як ты, кажуць унікум. А у вас якія незвычайныя таленты? Я люблю чытаць, і ў мяне добрая памяць, таму ўсё, што перачытаю, цудоўна запамінаю. Ой, Лесік, ты хадзячая энцыклапедыя. А ты, Грышачка, якім талентам можаш пахваліцца? Я добра ўмею агучваць мультыплікацыйных герояў. О, і яшчэ цудоўна вядзеш ранішнюю праграму для дзяцей. Дзякуй. А вось у прыродзе сярод жывёл таксама ёсць тыя, якія валодаюць незвычайнымі здольнасцямі. Жадаеце пацікавіцца, хто і што ўмее? Яшчэ як жадаем! Напрыклад, мімічны васьміног. Выглядае прыгожа, даволі сімпатычна. Але ў гэтай істоты ёсць здольнасць цудоўна прыкідвацца іншымі марскімі жывёламі. А, які артыст! Калі да яго набліжаецца драпежнік, Ага. васьміножак хуценька ператвараецца ў кагосьці і пакідае ўсіх з носам. Вось бы мне такую здольнасць. А табе навошта? Ну, вось, напрыклад, калі дома трошкі не давучыў тое, што задавалі, а потым хуценька ператварыўся ў нейкага выдатніка, на уроку выйшаў да дошкі, усё цудоўна адказаў, атрымаў 10. Здорава? Яшчэ як? Не, мне так не падабаецца. Я не люблю падманваць.
лепш такія асаблівыя ўласцівасці выкарыстоўваць падчас цыркавога выступлення. Згодна. А хто яшчэ можа пахваліцца незвычайнымі здольнасцямі? Напрыклад, Газель Геранчук. Ой, прыгожая, такая стройная. Трошки на жирафу подобная. Самая доўгая шыя. І Газель гэтая ўмее застываць на месцы, доўга стаяць і не варушыцца. Яна зліваецца з наваколлем, і яе ніхто не бачыць. А потым імгненна зрываецца з месца і вельмі хутка скача. І шапка-невидимка такой газелі не патрэбна. А вось я б ад такой шапачкі не адмовілася. А давайте уявім, што ў нас ёсць шапка-невидимка. І зараз мы можам яе прымерыць. А яшчэ і паглядзець адзін цікавы мультфільм. Глядзім. Давайте. Сябры, адкажыце мне, калі ласка, ці даўно вы правяралі свой зрок? Я не так даўно быў у афтальмолага. Мой зрок не пагоршыўся. І гэта добра. А ты, Кася? А я толькі збіраюся схадзіць да такога доктара. Ну, рыхтуюся. І як цікава. Раблю зарадку для вачэй. Стараюся трымаць спінку роўна. Кожны дзень частуюся морквай. Ой, Кася, ты ўбачыш усё, што пакажа табе доктар. І я вельмі хачу, каб у мяне быў цудоўны зрок. А яшчэ доктар можа паглядзець на твае вочкі пад павелічальным шклом. І упэўнена, ён скажа, што мае блакітныя вочкі ў поўным парадку. І, між іншым, такіх незвычайных вачэй больш ні ў кога няма. Яны блакітныя, як неба. Сябры, а якога колеру вочкі ў вас? Яны вельмі прыгожыя, такія непаўторныя. А калі вы усміхаецеся, яны становяцца яшчэ прыгажэйшымі. А давайте пошукаем самые незвычайныя вочы. Так, давайте. Давайте. Так, вось, магічнымі вачыма можа пахваліцца змяя. Ой, Змеі не маюць вострага зроку. ну гэта цяжка паверыць. Няўжо ім патрэбныя акуляры? Змейцы могуць выпісаць акуляры, калі доктар зможа яе агледзець. Гэта так, такую пацыентку ўсе баяцца. А я ведаю, што ў змей нават вочы пакрыты лускавінкамі. Так, а яшчэ змяя некалькі разоў на год скідывае свае лускавінкі і з вачэй таксама. О, І ў гэты перыяд яна пачынае бачыць лепш. А давайте зараз зробім невялічку зарадку для вачэй, а пасля настроімся глядзець цікавы мультфільм. давайте. Сябры, паабяцайце, калі ласка, што сёння вы абавязкова паласаецеся чым-небудзь карысным для сваіх вочак. Усе ведаюць, што гэта можа быць. Давайте пералічым разам. Морква, чарніцы, так, шпінат. Абрыкос, кукуруза. А яшчэ не забывайцеся на рыбу, будзеце здаровымі і са здаровымі вочкамі. А калі вы будете добра есці, да яшчэ ўсё карыснае, вашы бацькі будуць вас хваліць і радавацца. І ў іх, і ў вас настрой будзе цудоўным. А глядзець нашу праграму ў цудоўным настроі тое, што трэба зранку. Мы не сумняваемся, што зараз перад экраном сабраліся самыя паслухмяныя дзеткі. І мы з задавальненнем пакажам вам яшчэ адзін цікавы мульцік. Зараз час адпраўляцца на заняткі. Толькі давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашых